Захоп Беларусі карэйцамі? Лукашенко наведаў родныя мясціны і папярэдзіў беларусаў, што жыццё лёгкім не будзе. Як за гады кіравання Лукашэнкі з мапы краіны штотыдзень знікае па адной вёсцы. Беларусь – самая касмічная дзяржава. Чаму? Раскажам. Пакуль адны пілуюць бюджэт, іншыя распілавалі аўтамабіль. Час збіраць камяні. На Слонімшчыне работнікаў водаканала адправілі ў палі. Беларусь зноў атакуюць загадкавыя замежнікі. Чаму сілавікі баяцца ўголас назваць краіну, з якой яны прыехалі? КДБ супраць маці і жонак. Чаты сваякоў зняволеных прызналі экстрэмісткімі. Беларусы не вераць. На канале Нехта Плюс навіны па-беларуску пра Беларусь. Добры дзень. Праваслаўных вернікаў віншуем з Пасхай, самым светлым хрысціянскім святам. Павіншаваць землякоў адправіўся на свята і Лукашенка. У гэтым годзе ён наведаў храм Мікалая Цудатворцы ў Еўдакімавічах на Шклоўшчыне. Па традыцыі ён запаліў свечку ў храме, што ён лічыць галоўнай справай. І, звяртаючыся да вернікаў, папярэдзіў іх, каб дужа не расслабляліся. Всегда у нас было тяжело и будет тяжело. Такова наша жизнь, дарованная нам Господом Богом, чтобы мы не закостенели, чтобы шевелились. Гучыць вельмі натхняльна ў такое свята. А яшчэ Лукашенко нарэшце прызнаў, што Беларусь не клачок зямлі, а вялікая еўрапейская краіна. Говорят, Беларусь маленькая. На самом деле она не такая маленькая. Большая страна, и везде живут очень добрые, хорошие люди. От Гродно до Орши. Не абышлося без узгадвання ферм і цялушак. Якая святочная служба без іх? Пад пасхальныя спевы тэма цёлачак гучала асабліва шчымліва. Кормов здесь хватит для двух комплексов? Достаточно будет. До этого было мало кормов. Сегодня мы обеспечены на целый год. И в дальнейшем мы обеспечим... А в Лакутях там 50 лет октября? Вот мы в Лакутях хотим там построить молочно-товарный это там? Да. Ну, понятно. Там есть комплекс для выращивания телочек, и мы туда пристроим еще молочно-товарный блок, и, и получится хороший комплекс. Лукашенко заклікаў беларусак больш нараджаць, бо інакш заменіць беларусаў карэйцамі, якіх у чарговы раз пахваліў. Чтобы свои люди работали, а не с Корейской Народно-Демократической Республики. Хотя там очень трудолюбивые. Очень хорошие. Слушайте, я когда вот побывал там, думаю, если бы мы так работали, мы проблем не имели. День и ночь. Напрыканцы кіраўнік Шклоўскага района Сяргей Барташ перадаў Лукашэнку яго стары перадвыбарчы ліст з абяцаннямі захаваць вёскі і зрабіць жыццё ў горадзе і на вёсцы роўным. Вряд ли опубликовано, потому Наверное, что да. У нас были сложные отношения с партийными органами. Здесь это написано. На практыцы ж усё наадварот. За 30 гадоў у Беларусі знікла каля 1700 вёсак. Насельніцтва на вёсцы рэзка скарацілася, а ўзровень жыцця застаецца значна ніжэйшым, чым у гарадах. Фактычна, кожны тыдзень з мапы краіны знікае адна вёска. 12 красавіка адзначаецца Дзень касманаўтыкі. Сёлета дата юбілейная. Споўнілася роўна 65 гадоў першаму палёту чалавека ў космас. Таму ў Беларусі задумаліся пра новы касмічны крок – адправіць свайго касманаўта ў працяглы палёт. Пра гэта заявілі ў Нацыянальнай акадэміі навук, падкрэсліўшы, што гаворка ўжо не пра кароткія місіі, а пра сур'ёзную падрыхтоўку і ўдзел у вялікіх міжнародных праграмах. Улады спадзяюцца рэалізаваць гэта разам з Расіяй, бо самастойна краіна не мае дастатковых магчымасцяў. Там нагадваюць, у Беларусі ўжо ёсць распрацоўкі ў касмічнай сферы, а 2 гады таму адбыўся палёт першай беларускай касманаўткі Марыны Васілеўскай. Пакуль это толькі планы, але ў Акадэміі навук кажуць, што будуць над гэтым працаваць. Трэба адзначыць, што Беларусь за гады кіравання Лукашэнкі стала сапраўды касмічнай дзяржавай па колькасці касманаўтаў на вуліцах. І прыйшоў час ужо адправіць у працяглы палёт галоўнага касманаўта. У мінулым выпуску мы распавядалі, як гомельскі прадпрымальнік шпілаваў дрэвы, бо перашкаджалі бачыць яго білборд. А вось літоўскія мытнікі распілавалі аўто, бо метал перашкаджаў пабачыць кантрабанду. У выніку на мяжы з Літвой беларус страціў не толькі кантрабанду, але і сваю машыну. У пункце пропуску Медзінінкай мытнікі спынілі Тойоту. Пасля рэнтгена ў аўто знайшлі тайнікі з цыгаретамі. Каб дабрацца да іх, машыну прыйшлося літаральна распілаваць.
Унутры выявілі 850 пачкаў цыгарет на суму каля 4400 еўра. Сам аўтамабіль таксама канфіскавалі. Яго ацанілі прыкладна ў 1800 еўра. Усё мае свой час. Час раскідаць каменні і час збіраць каменні, напісана ў Бібліі. А на Слонімшчыне это зразумелі літаральна і адправілі работнікаў водаканала збіраць камяні на полі. Нягледзячы на ўзнёслы тон паведамлення, на здымках радасці ў работнікаў не бачна. А калектыў ПМК адправілі наводзіць парадак у гаспадарку імя Дзяржынска. Мэта, як паведамляе раёнка, падтрымаць аграрыяў у падрыхтоўцы да новага сезону і навесці парадак на тэрыторыі гаспадаркі. А хто адмовіцца, то пазнаёміцца з сучаснымі наступнікамі жалезнага Фелікса. Недарэмна ж гаспадарка носіць яго імя. Тым часам Беларусь зноў апанавалі загадкавыя іншаземцы. На той же Слонімшчыне міліцыянтам удалося спыніць аднаго з іх. Вблизи Слонима сотрудники территориального РОВД остановили автомобиль под управлением 29-летнего гражданина соседнего государства. В ходе осмотра оперативники обнаружили мефедрон – особо опасное психотропное вещество, которое в ходе досмотра мужчина пытался спрятать. Чтобы избежать последствий, иностранец решил договориться на месте. За непривлечение к ответственности он предложил сотрудникам ППСМ взятку в размере 15 тысяч рублей. Милиционеры от незаконного вознаграждения отказались, предупредили фигуранта об уголовной ответственности за попытку дачи взятки. Нет, ты мне взятку даешь, я должен знать. Замежніка затрымалі і ўзбудзілі супраць яго крымінальную справу. Цікава, з якой краіны ён прыехаў. Найбліжэйшая суседка Слонімскага раёна – Польшча, але мяркуючы па акцэнту на паляка ён не падобны. А вы як думаеце, што это за загадкавы замежнік, што нават міліцыянты баяцца ў голас назваць краіну? Калі вы ў бяспецы, напішыце ў каментарах. Яшчэ адзін нахабны замежнік змог пранікнуць на тэрыторыю сталічнага раёна. Прыйшлося задзейнічаць нават байцоў атраду хуткага рэагавання. Сотрудниками наркоконтрольной Минщины пресечен канал поставки наркотиков на территорию страны. Оперативники при силовой поддержке СОБРа МВД в Минском районе задержали 35-летнего иностранного гражданина, который прибыл в текущем году на территорию Республики Беларусь и, работая в интернет-магазин, раскладывал крупные партии мефедрона и гашиша в лесных массивах Минской области. В общей совокупности правоохранители изъяли 1 килограмм мефедрона и порядка 350 граммов гашиша. Следчыя ўзбудзілі крымінальную справу і супраць гэтага загадкавага замежніка. Яму пагражае правесці 15 гадоў у Беларусі. Калі ўлады не шкадуюць так званых замежнікаў, то што ўжо казаць пра сваіх грамадзянаў? У КДБ экстрэмісцкім фармаваннем прызналі чат родных зняволеных. Гаворка пра тэлеграм-чат «Сеза нумар 1 Калядзічы», дзе людзі проста абмяркоўвалі перадачы, сустрэчы і ліставання з блізкімі. Там былі сваякі як палітвязняў, так і звычайных асуджаных. Амаль 1800 чалавек. Цяпер КДБ надаў яму экстрэмісцкі статус. Праваабаронцы кажуць, это чарговы удар па салідарнасці. Пад раздачу трапілі амаль усе падобныя чаты. У Телеграм, Вайбер і ВКонтакте. Некаторыя ўжо выдаленыя, а ўдзельнікаў выклікаюць у міліцыю і патрабуюць інфармацыю. Людзі не могуць у это паверыць і вінавацяць тых, хто папярэджвае іх аб небяспецы. Паважаная адміністрацыя, заблакуйце этого чалавека, хай не наводзіць страх. Мы і так тут усе на нервах. Піша адна жанчына. Тут у групе людзі пытаюцца, што і як перадаваць. А вы ўсё ніяк не супакоіцеся, дадае другая. Хтосьці штосьці дрэннае пісаў, да чагосьці заклікаў? Што за ўкід інфармацыі і дзе? Навошта людзей бударажыць? Не наводзьце паніку. Мы ўсе сумленныя і нармальныя людзі. Працягвае трэцяя, перакананая, што адбылася нейкая памылка. Што яшчэ павінна адбыцца ў Беларусі, каб людзі зразумелі, што ўлада ў краіне захапіла сапраўдная банда, якая дзеля захавання этой улады не спыніцца ні перад чым. І для сілавікоў сумленнасць і нармальнасць чалавека – это не яго заслуга, а іх недапрацоўка. Але як дзень змяняе ноч, так і для Беларусі наступяць лепшыя часы. Надзею на это дае сённяшняе свята Пасхі, з якім вас яшчэ раз віншуем. Прапануем таксама паслухаць віншаванне ад Святланы Ціханаўскай.
Дарагія беларусы і беларускі, у гэты дзень многія з нас вітаюцца словамі «Христос воскрес», сапраўды воскрес. Гэта словы, якімі шмат гадоў таму людзі перадавалі вестку пра цуд, якога чакалі вельмі многія. А для кагосьці ўваскрашэнне Хрыста стала падзеяй, што вярнула веру, надзею і упэўненасць у лепшае будучыню. Гэта гісторыя пра тое, што нават у самыя цёмныя часы адбываюцца рэчы, якія нагадваюць нам пра сілу веры і надзеі. Усім нам час ад часу патрэбны цуд, нават самы маленькі, які можа падтрымаць і даць сілы рухацца далей. І гэтыя цуды сапраўды адбываюцца. Трэба толькі быць уважлівымі, каб заўважаць іх і верыць у лепшае. Дык няхай гэтае свята ўмацуе вашу веру ў тое, што дабро і праўда абавязкова перамогуць. Са святам вас, дарагія!